10 асобаў у форме і без. Столькі сілавікоў удзельнічалі ў затрыманні жыхара вёскі Прокшанічы на Магілёўшчыне. Яго абвінавачваюць у каментарах датычных інцыдэнту, што здарыўся ў Магілёве ў панядзелак. Тады, паводле версію губазіку, міліцыянты пацярпелі ад нажавога нападу. Вітаю, шаноўнае спадарства. У эфіры «Аб'ектыў» Анастасія Русецкая. Запрашаю на галоўнае інфармацыйнае выданне. Пытанне нацыянальнай бяспекі. Лукашенко патрабуе стварыць беларускі мабільны тэлефон. Ніколі, таму што зараз за гэты рынок змагаюцца гіганты, у якіх выручка вымяраецца ў дзесятках мільярдаў долараў. Палепшыць эканамічныя паказнікі і спыніць выміранне беларусаў. Улады падрыхтавалі план развіцця Беларусі на 15 гадоў. Яны так будуць казаць, што недзе там у 40-м, 50-м, можа, на 2006 годзе нешта там будзе адбывацца, але ніхто з гэтых чыноўнікаў нават і не дажыве да тых часоў, пра якія яны там мараць. Эфірны час на дзяржаўным тэлебачанні і вызначаныя мэты. Прапаганда спрабуе перацягнуць блогераў на свой бок. Да іх прыйшло разуменне, што без блогераў не дацягнешся да аўдыторыі, да маладой аўдыторыі. Александр Лукашенко сустрэўся са студэнтамі універсітэту інфарматыкі і радыёэлектронікі. Гаварылі пра новыя тэхналогіі. Лукашенко распавёў, што карыстаецца тэлефонам, у якім стаіць распрацоўка КДБ супраць прадслухоўвання. А таксама анансаваў стварэнне айчыннага мабільнага тэлефона. Спытаў будучых праграмістаў Лукашенка і пра тое, ці можна распрацаваць устойлівую да перашкодаў высокадакладную ракету. Ян Федарович. Лукашенко наведаў БДУИР. Я хочу откровенно с вами честно поговорить. У беларускай кузні кадраў для IT ён паабяцаў. Айчынны мабільны тэлефон, пра які шмат цяпер кажуць, мы таксама зробім. Абавязаныя зрабіць, бо гаджеты сёння, як вы бачылі апошнім часам, ператварылі ў баявую зброю. Гэта ўжо пытанне нацыянальнай бяспекі. Ці магчымае ў прынцыпе стварэнне ў Беларусі свайго мабільнага тэлефона? Ніколі, таму што зараз за гэты рынок змагаюцца гіганты, у якіх выручка вымяраецца ў дзесятках мільярдаў долараў і затраты на распрацоўку – гэта мільярды долараў. Я нагадаю нашым гледачам, што цалкам затраты на беларускую навуку выдаткі – гэта 400 мільёнаў долараў за год. Таму беларускай дзяржавы няма грошай, няма такіх магчымасцей, каб зрабіць сапраўды айчынны тэлефон. Днямі падчас наведвання вайсковага палігону пад Баранавічамі Лукашенко казаў пра неабходнасць масавага вырабу беларускіх дронаў. А напярэдадні гендырэктар МТЗ паабяцаў наладзіць выраб беспілотнага трактару. Мне падаецца, што ўжо пачалася перадвыбарчая кампанія 25-го года, і таму гэта такія выбухі, вось гэта ілюзія аб тым, што Беларусь тэхналагічная краіна, якая захавала некую вытворчасць, яны ідуць побач з ілюзіямі, што Лукашенко, напрыклад, за мір. Што ж да тэхналагічных навінак, іх вытворчасць значна ўскладняюць санкцыі. Ды ў дасанкцыйны час беларускія прадпрыемствы не маглі вырабіць прадукцыю пераважна з айчынных дэталяў. 2 гады таму, як выявілася, была праваленая праграма імпартазамяшчэння на менскім мотавелазаводзе. Фара чья? Фара китайская. Щитки. Щитки тоже. Двигатель. Двигатель китайский. Китайский. Да. Локализации здесь нет. Летась выявілася, што беларускі ноутбук «Гарызонт» – копія кітайскага iTel, а яшчэ ў 2009-м, што ў маніторах «Інтэграл» з беларускага хіба што налепкі. Самыя ж яны вырабы фірмы Acer. Ёсць краіны, маленькія краіны, адносна невялікія краіны, назовем гэта так, якія сапраўды сталі вялікімі тэхналагічнымі гігантамі. Тут можна ўзгадаць і прыгадаць і Тайвань, і Сінгапур, але ізноў жа гэта працяглы, сапраўды вельмі працяглы час, які на гэта спатрэбіўся, і адпаведныя умовы. У Беларусі я такіх умоваў не бачу. Пры гэтым на сустрэчы са студэнтамі Лукашенко заявіў пра неабходнасць распрацаваць у БДУИР высокадакладную ракету, устойлівую да перашкодаў. Беларусь развіваецца ў рэчышчы Расіі. У Расіі мы назіраем мілітарызацыю эканомікі. Яна ідзе вельмі хуткімі тэмпамі, а паколькі беларуская эканоміка прывязана для расійскай і шмат у чым расійскую эканоміку абслугоўвае у той ці іншай ступені, то гэтая мілітарызацыя, пра якую кажа Лукашенко, мілітарызацыя на патрэбу Расіі, перш за ўсё, яна відавочная.
Лукашенко заявіў пра гатовасць укладваць сродкі ў робататэхніку, нанаэлектроніку, а таксама, цытата, у паскораным фармаце правесці навукова-тэхнічную рэвалюцыю. Ян Федарович, Белсад. 2 гады і 10 месяцаў зняволення ў рамках шпіёнскай справы прысудзілі беларусу ў Польшчы. Суд у Любліне прызнаў грамадзяніна Беларусі Уладзіслава П. і грамадзяніна Украіны Максіма Л. вінаватымі ва ўдзеле ў арганізаванай групе, што шпіёніла на карысць Расіі. Паводле абвінавачання чальцы групы ставілі камеры ля чыгункі, сачылі за аэрапортам у Ясёнцы і вакзалам у Жэшаве. Абодва пакараныя мусяць таксама выплаціць штрафы і вярнуць грошы, атрыманыя за злачынную дзейнасць. Агулам гэта больш за $9 000 у эквіваленце. Усяго ў справе групы, абвінавачанай у шпіянажы на карысць Расіі, праходзіла 16 асобаў, у тым ліку 3 грамадзянаў Беларусі. Летась у снежні адбыўся суд над 14 фігурантамі. Справы беларуса Уладзіслава П. і украінца Максіма Л. вылучылі ў асобнае вядзенне. Беларусь мае ўвайсці ў топ-50 эканомік свету. Такую задачу ставіць Міністэрства эканомікі. Грандыёзны праект разлічаны да 2040 года. Наколькі выканальны гэты план і ці збіраюцца ўлады увогуле яго выконваць? Ірына Дарафійчук. Годныя заробкі і сацыяльнае падтрыманне. Лукашенко падчас наведвання БДУІР акрэсліў прыярытэты на пяцігодку. Але Міністэрства эканомікі глядзіць у больш далёкую будучыню. Там падрыхтавалі праект нацыянальнай стратэгіі для дасягнення мэтаў устойлівага развіцця да 2040 года. Это для показания устойчивой политической ситуации в стране и таким образом они пытаются успокоить элиты внутри страны, рассказать о том, что у них есть долгосрочный план, что они в безопасности и что у них все в порядке и под контролем. Яны так будуць казаць, што недзе там у 40-м, 50-м, можа, на 2100 годзе нешта там будзе адбывацца. Але ніхто з гэтых чыноўнікаў нават і не дажыве да тых часоў, пра якія яны там мараць. Я таксама хочу дадаць, што у савецкія часы людзям абяцалі камунізм до 2000 года пабудаваць. Ну, дзе гэта ўсе камуністы? Няма. Што ж абяцае Міністэрства эканомікі? Да 2040 года валавы ўнутраны прадукт мае вырасці ўдвая, а Беларусь увайсці ў топ-50 краінаў па ВУП на душу насельніцтва. Цяпер, паводле Сусветнага банку, мы на 80-м месцы. Запланаваны з чыноўнікамі рост немагчымы без вяртання краіны на заходні рынок, кажа эканамістка Аліса Рыжыченко. Открытие западного рынка возможно только в случае снятия санкций. То есть это предполагает либо смену режима, либо прекращение войны, да, и какое-то налаживание контактов между Российской Федерацией и следом Беларуси. Но в таком случае, если война прекращается, то прекращаются гособоронные заказы для России. Як жа выйсці з гэтага замкнёнага кола? Многие предприятия на сегодняшний день, они уже выкинуты с мирового рынка, и для того, чтобы туда снова войти и производить что-то конкурентоспособное, необходимо закупать новые технологии, проводить снова модернизации, но не по тому принципу, как это проводит власть в Беларуси, а совершенно по другому принципу. То есть, и это возможно только в том случае, если действительно режим сменится. У галіне дэмаграфічнай бяспекі паводле праекту плануецца стабілізаваць колькасць насельніцтва на ўзроўні прынамсі 9,1 мільёна асобаў. Згодна са звесткамі Белстату, якім нельга давяраць напоўніцу, прыкладна столькі жыве ў краіне цяпер. Дзеля гэтага плануюць павялічыць нараджальнасць, падоўжыць працягласць жыцця, палепшыць медычную дапамогу і аптымізаваць міграцыйныя працэсы. Кіраваць міграцыяй плануюць, між іншага, з дапамогай карты беларуса. Трэба глядзець эканамічныя абставіны. Беларусь сёння не з'яўляецца краінай, куды едуць там на заробкі ці на працу. Ну так яна там сёння часткова прывабная для жыхароў краіны, якія ад вайны з'ехалі ў Беларусь, але таксама не шмат, там некалькі тысяч чалавек. Ёсць у праекце і знак для захаду пра гатовасць да супрацы. Адзначаецца курс на шматвектарнасць палітыкі і эканомікі. Але пры гэтым ускосна пацвярджаецца і замацоўваецца моцная залежнасць ад Расіі, заўважае блогер Артём Шапараў. Указана экономическая зависимость. Это торговля, экспорт, политическая зависимость. Это Евразийский экономический союз и так далее. Это важные моменты. Финансовая зависимость, военно-стратегическая зависимость, информационная зависимость. Это
вот новые вот эти проекты совместные с Беларусь, Россия и так далее. Новы праект далёка не першая абяцанка лепшага жыцця ад уладаў. Так, у 2018 ставілі мэту да 2025 дасягнуць ВУП у памеры $100 мільярдаў. Але паводле Белстату летась гэты паказнік складаў усяго $67 мільярдаў, то бок 2/3 ад запланаванага. Ірына Дарафейчук, Белсат. Прымаю прэмію не за сябе, а за ўсіх тых, хто працягвае змаганне за Беларусь. Так пракаментавала сваю прэмію Лентаса ў галіне правоў чалавека Святлана Ціханаўская. Уручэнне адбылося ў Вашынгтоне падчас візіту Ціханаўскай у Злучаныя Штаты. Прэмія Лентаса ўручаецца штогадова за актыўную барацьбу за правы чалавека. Сёлета яе падзялілі Святлана Ціханаўская і Яўгенія Карамурза, жонка расійскага апазіцыйнага палітыка Уладзіміра Карамурзы. Іх узнагародзілі за мужнасць і рашучасць у змаганні супраць дыктатуры на постсавецкай прасторы. У прамове Святлана Ціханаўская нагадала пра доўгую барацьбу беларусаў за дэмакратыю і пра парушэнне правоў чалавека ў краіне. Асаблівы акцэнт яна зрабіла на лёсах тых, хто працягвае аказваць супраціў Беларусі, і тых, хто застаецца за кратамі. Шляхі вызвалення палітычных зняволеных у Беларусі і спынення рэпрэсіяў Святлана Ціханаўская абмеркавала з намеснікам дзяржсакратара ЗША Кертам Кэмпбелам. Сустрэча адбылася ў Вашынгтоне падчас тыдня высокага ўзроўню Генасамблеі ААН. Таксама абмеркавалі падтрыманне незалежных медыяў і працяг стратэгічнага дыялогу паміж ЗША і дэмакратычнай Беларуссю. Да іншых навінаў прэзідэнт Украіны завяршыў свой 4-ты за час паўнамаштабнай вайны візіт у Злучаныя Штаты Амерыкі. Уладзімір Зялёнскі правёў перамовы з прэзідэнтам Джо Байдэнам, віцэ-прэзідэнткай Камалай Гэрыс і кандыдатам на пасаду прэзідэнта ад рэспубліканцаў Дональдам Трампам. Дэлегацыю Сенату ЗША Зеленскі азнаёміў з украінскім планам перамогі. Руслан Ігнатовіч. Адным з канкрэтных вынікаў візіту Уладзіміра Зяленскага ў ЗША стала дамоўленасць наконт вайсковай дапамогі ўкраіне на $8 мільярдаў. Цяпер мы мусім умацаваць пазіцыі Украіны на полі бою. І вось чаму сёння я з гонарам аб'яўляю пра новы пакет дапамогі ў галіне бяспекі на суму $2,4 мільярда. Яшчэ я даручыў Пентагону даць усё астатняе фінансаванне дапамогі ў галіне бяспекі, вылучанае ўкраіне, да канца гэтага майго тэрміну, што прыпадае на 20 студзеня. І гэта умацуе пазіцыю Украіны на будучых перамовах. Вядома, што гэтыя сродкі пойдуць на куплю высокадакладнай зброі, навучэння украінскіх лётчыкаў і ўзмацнення сістэмаў супрацьпаветранай абароны. Частка грошай мусіць быць засвоеная да канца верасня, калі ў ЗША заканчваецца фінансавы год. Вельмі важна, што амерыканцы ў гэтым пакеце дапамогі перададуць гэтыя дальнабойныя бомбы. Гэтыя дальнабойныя бомбы, якія б'юць на адлегласць да 112 кіламетраў, у нейкім сэнсе могуць кампенсаваць адсутнасць выразнай згоды на дальнабойныя ракеты. Я не хочу сказаць, што яны будуць біць імі, груба кажучы, па Варонежы ці па Белгарадзе, але невялікую палёгку украінцам гэтыя бомбы прынесуць. Уладзімір Зялensky даў амерыканскім палітыкам дакумент, названы планам перамогі, які прадугледжвае вайсковую дапамогу, эканамічныя захады, дыпламатычны ціск і палітычныя крокі ў дачыненні Расіі. Сярод іншых гэты план быў дадзены віцэ-прэзідэнтцы ЗША Камале Гэрыс. Злучаныя Штаты не могуць і не мусяць ізаляваць сябе ад астатняга свету. Ізаляцыя – гэта не абарона. Такім чынам, Злучаныя Штаты падтрымліваюць Украіну не з дабрачыннасці, а таму, што гэта ў нашых стратэгічных інтарэсах. Мы працягнем даваць Украіне неабходную вайсковую дапамогу для поспеху на полі бою. Чаканым візітам Зяленскага ў ЗША засталіся задаволеныя не ўсе. Некаторыя амерыканскія чыноўнікі палічылі украінскі план перамогі занадта арыентаваным на пастаўкі зброі і недастаткова прапрацаваным у галіне дыпламатыі. А Дональд Трамп, кандыдат у прэзідэнты ЗША ад рэспубліканскай партыі, раскрытыкаваў Зяленскага за адмову дамаўляцца з Расіяй. Гэта, конечно, кепскія індыкатары того бачання, якое ёсць у Трампа датычна рэгіянальнай сітуацыі, датычна прыроды сутнасці
канфлікта, які сёння разгортваецца ва ўкраіне, і тут ён застаецца верным сабе. Ён займае прарасійскія пазіцыі, выразна прарасійскія, прапуцінскія пазіцыі. Нягледзячы на ўсе крытычныя выказванні ў бок Украіны, Трамп усё ж такі сустрэўся з Зеленскім. Гэта адбылося сёння ў Нью-Йорку у хмарачосе Трамп Тауэр. Трамп назваў гэтую сустрэчу для сябе гонарам. Володимир Зеленський летів до Штатів, щоб... Владимир Зеленскі ляцеў у Штаты, каб паказаць план перамогі, а атрымалася, што ён апынуўся ў цэнтры палітычнай турбулентнасці на такіх амерыканскіх горках. І я думаю, што найбліжэйшымі тыднямі да дня галасавання і Дональд Трамп, і трампісты будуць выкарыстоўваць фігуру Владимира Зеленскага для крытыкі дэмакратаў. Гэта значыць, яны будуць яго выкарыстоўваць як таран. А тым часам стала вядомая дата наступнай сустрэчы кантактнай групы «Рамштайн». Яна пройдзе 12 кастрычніка на ўзроўні лідараў краінаў-саюзнікаў Украіны. Склікае сустрэчу Джо Байден. Руслан Ігнатович, Белсат. Российские войски працягваюць паветраныя атакі Украины. Днем ЗСУ зафіксавалі пускі кінжалаў, а раніцаю расейцы ударылі ракетамі па Крывым Рогу ў Днепрапетроўскай вобласці. Пад удар трапіў будынак управы нацыянальнай паліцыі, а таксама жылыя дамы і навучальная установа. Сама меней 3 асобаў загінулі, 5 пацярпелі. Пра іншыя падзеі ў свеце апавядзём у нашым дайджэсце. Расійскія беспілотнікі ў ноч на 27 верасня атакавалі Адэскую вобласць. Так, у Ізмаіле выбухамі пашкоджаныя прыватныя і шматкватэрныя дамы ды іншыя будынкі, а таксама аўтамабілі. У офісе генеральнага пракурора Украіны паведамілі пра сама меней 3 забітых і 14 параненых. Раненні атрымалі ў тым ліку і дзеці. Малдова ўсё больш абмяжоўвае расійскую прапаганду. Служба інфармацыі і бяспекі краіны пастанавіла заблакаваць 7 сайтаў. Сярод іх інтэрнэт-старонкі інфармацыйнага агенцтва РИА Новости і независимай газеты, а таксама шэраг рэсурсаў акупаванага Крыму, у тым ліку Крымская газета і тэлеканал Крым-24. Паводле спецслужбаў Малдовы, гэтыя сайты наносяць шкоду нацыянальнай бяспецы. У кастрычніку краіну чакаюць прэзідэнцкія выбары і рэферэндум наконт уваходу ў еўразвяз. Абмяжоўваць доступ карыстальнікаў да расійскіх прапагандысцкіх рэсурсаў афіцыйны Кішынеў пачаў летась. Тады пад забарону сярод іншага трапілі сайты тэлеканалаў «Расія-1» і НТВ. Кітай згубіў найноўшы атамны падводны човен. Судна затанула яшчэ ў канцы траўня на пачатку чэрвеня непадалёк ад гораду Вухань. Толькі цяпер пра гэта паведамілі газета Wall Street Journal і агенцтва Reuters са спасылкаю на свае крыніцы. На спадарожнікавых здымках відаць, як да месца затаплення прыбылі краны, каб падняць човен з дна. Невядома, ці было на борце ядравае паліва і ці выжыў хтосьці з экіпажу субмарыны. Афіцыйны Пекін інфармацыі пра катастрофу не пацвярджае. Магутны ўраган Гелі набрынуўся на паўднёва-ўсходняе ўзбярэжжа ЗША. У першую чаргу пад удар трапіў штат Флорыда. Хуткасць ветру дасягала 225 км за гадзіну. Тысячы людзей мусілі эвакуявацца. Губернатар штату Рон Десэнтыс паведаміў пра сама меней 1 загінулую асобу ў горадзе Тампа. Цяпер вам трэба проста прыціснуцца да зямлі. Цяпер не час выходзіць на вуліцу. Мы не толькі бачым, як ён выходзіць на зямлю тут, на поўначы Флорыды, але і працягваем назіраць пад'ём вады ў некаторых частках Флорыды далёка на поўдзень ад раёна Біг-Бенд. Больш за 1 мільён асобаў засталіся без электрычнасці. Пра стыхію мясцовыя ўлады закрылі школы, аэрапорты і дарогі па ўсім штаце. Я была ў Майамі. Мы былі ў круізе. Тэхнічна мы пакідалі астравы Тэркс і Кейкас. Мы даведаліся пра ўраган і вярнуліся ў Майамі. Думаю, у нейкі момант яны занепакоіліся, што мы не паспеем вярнуцца ў порт. Гэта, вядома, палохае ўсіх. Гелен ужо называюць адным з самых магутных ураганаў у мексіканскай затоцы за апошняе стагоддзе. Сіноптыкі чакаюць, што ў некаторых раёнах Флорыды выпадзе яшчэ да 38 сантыметраў ападкаў. А на сушу могуць абрынуцца хвалі вышынёй да 6 метраў. Надзвычайнае становішча пра стыхію ўлады ўвялі і ў шэрагу іншых штатаў на ўзбярэжжы. Новы крок у лячэнні шизафрэніі. Управленне санітарнага нагляду за якасцю харчоў і медыкаментаў ЗША зарэгістравала прэпарат Кобенфі. Падчас яго клінічных выпрабаванняў пацыенты не мелі распаўсюджаных пабочных эфектаў тэрапіі шизафрэніі, у тым ліку набору вагі і цягліцавага трэмору. Гэткія праяўленні, адзначаюць эксперты, звычайна прымушаюць людзей адмовіцца ад лячэння. Выхад прэпарата на рынак ЗША запланаваны сёлета ў кастрычніку, а кошт гадавога курсу тэрапіі складзе больш за
за $20 000. Ірина Юр'єва, Белсат. Праваабаронцу Насту Лойку этапуюць з гомельскай жаночай калоніі ў Менская СІЗА. Як паведамляе Радыё Свабода, яе вязуць для ўдзелу ў судзе над актывісткамі, усіх іх вінавацяць паводле палітычных артыкулаў крымінальнага кодэксу. Былыя палітвязні кажуць, што этапаванне можа заняць больш за тыдзень і адбываецца ў жорсткіх умовах. Тым часам у краіне працягваюцца масавыя затрыманні. Паводле праўладнага тэлеграм-каналу «Гомель ЗВ» на Гомельшчыне затрымалі сама меней 10 асобаў. Затрыманні ў шэрагу райцэнтраў на канале называюць, цытата, «адпрацоўваннем прымежнай тэрыторыі з Украінай». Канец цытаты. На так званых пакаянных відэа затрыманыя кажуць, што былі падпісаныя на экстрэмісцкія каналы, удзельнічалі ў мітынгах, ды маюць забароненыя тату. Праблемы з пітной вадой у Менску трываюць другі дзень. Менск водаканал праводзіць прамыванне сетак, а санэпідслужба плануе пасля заканчэння спраўдзіць пробы вады. Міністэрства жыллёва-камунальнай гаспадаркі паведаміла пра падвоз вады ва ўсе шпіталі на тэрыторыі Заводскага, Ленінскага і Кастрычніцкага раёнаў сталіцы. Вось што ў дзень нам адказалі ў Менск-водаканале. Повреждение устранено, восстанавливают качество. Прочистку производят. Никаких сроков не знаю, но сегодня, я думаю, может быть, до вечера сделают, но не факт. Где-то выставлены цистерны с водой. Либо же сделать заявку, чтобы сделали, подвезли цистерну с водой. Пока ничем не могу вам помочь. Аварыя магістральнага водаправоду ў вёсцы Клімавічы здарылася напярэдадні ўвечары. Праз пашкоджанне адбылося зніжэнне ціску падачы вады ў 3 раёнах сталіцы. Пасля ліквідацыі аварыі паведамлялася пра магчымае пагаршэнне якасці водазабеспячэння. Незалежныя блогеры сталі для рэжыму Лукашэнкі ў 2020-м аднымі з галоўных ворагаў. Праз 4 гады напярэдадні новых прэзідэнцкіх выбараў урад пастанавіў перацягнуць іх на свой бок ды зрабіць рупарам прапаганды. Пачатак гэтаму паклалі падчас форуму блогераў, што прайшоў у сталіцы нашай краіны. Настя Печанькова. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Больш за 150 удзельнікаў з Беларусі, Расіі і Латвіі. У Мінску праходзіць форум блогераў, арганізаваны Міністэрствам інфармацыі. У першы дзень зоркі інтэрнэту распрацоўвалі ўласныя праекты, а таксама вучыліся ствараць контент пад кіраўніцтвам прапагандыстаў і сілавікоў. Да іх прыйшло разуменне, што без блогераў не дацягнешся да аўдыторыі, да маладой аўдыторыі. Улада вельмі хоча апанаваць грамадскую думку і нейкім чынам паставіць кропку ў падзеях 2020 года. Безумоўна, гэта звязана з прэзідэнцкімі выбарамі. Безумоўна, гэта ўсё падрыхтоўка да 2025 года. Паводле вынікаў першага дня форуму стала зразумела, блогераў чакае перакваліфікацыя ў прапагандыстаў. Нельзя жить в обществе, в государстве, быть, то, что называется, свободным от государства, свободным художником в свободном полете. Нет. Большой творческий союз и государство расскажет, что оно может предложить блогерам. Пра тое, што блогерам гатовыя даваць эфірны час, заявіў і кіраўнік Белтэлерадыёкампаніі Іван Эйсманд. Азародык, напрыклад, гэта непрыемная асоба, там Маркаў непрыемная асоба. Гэта ўсё прапаганда, не падабаецца людзям. Блогеры сярод людзей, яны карыстаюцца большай папулярнасцю, ім больш давяраюць. Пра свае рэальныя намеры прыхільнікі рэжыму заяўляюць адкрыта. Маўляў, нават сабраныя на форуме 150 асобаў маюць 27 мільёнаў агульнай аўдыторыі, якую варта скарыстаць у правільных мэтах. Хачу, каб вы памяталі, што людзі, падпісаныя на вашы каналы і соцсеткі, арыентуюцца на вас. Яны слухаюць вас. Гэта накладвае пэўную адказнасць. У нас з вамі ёсць Беларусь, выдатная краіна, і іншай такой зямлі ў нас з вамі дакладна не будзе. Каб яна заставалася такой жа прыгожай, трэба крыху папрацаваць. І не толькі Міністэрства інфармацыі, Міністэрства адукацыі і ведамствам, а ўсім нам. Паводле намесніка старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў Барыса Гарэцкага, намаганні ўраду перацягнуць блогераў ды іхную аўдыторыю на свой бок скончыцца фіяска. Чакаць ад таго, што блогеры сёння раптам перакуюць нармальных беларусаў на чырвона-зялёных БРСМаўцаў абсалютна не выпадае, хаця, канешне, магчыма, в нейкай бліжэйшай распакоўцы мы ўбачым, напрыклад, распакоўку
беларускага айфона ці беларускага пейджера. Тым часам працягваецца зачыстка нелаяльных рэжыму блогераў. Некаторыя з іх, як Сергей Тихановскі ці Ігор Лосік, застаюцца за кратамі з 2020-го. Іншыя, як Вольга Такарчук ці Вадзіма Ці, ужо адсядзелі турэмныя тэрміны. Пры гэтым рэпрэсіі закранулі не толькі палітычных інфлюенсераў. Гэтак у Віцебску за дробнае хуліганства і распаўсюд экстрэмізму судзілі Віталя Храмцова, аўтара забаўляльнага інстаграм-кантэнту. Любы чалавек, які робіць відэакантэнт, ён внутры сябе разумее, я думаю, што раней ці пазней ён можа стаць ахвярай рэпрэсій. Нават калі ты робіш абсалютна непалітычныя матэрыялы, дзесьці ты можаш раптам перайсці нейкую невядомую табе і ўладам, магчыма, чырвоную лінію, і заўтра апынуцца ў турме. З гэтага ліпеня ўрад стаў кантраляваць не толькі змест кантэнту, але і заробкі блогераў. Цяпер, каб рэкламаваць паслугі ці прадукты, інфлюенсеры мусяць быць у дзяржаўным рэестры. Настя Печанькова, Белсат. Пратасевічу ніхто не давярае, але дэмакратычным сілам давядзецца з ім размаўляць. Гэтак мяркуе Павел Свярдлоў. У праграме «Белсат-Зум» мой калега Віталь Бабін абмеркаваў з галоўным рэдактарам Еўрарады прапанову міністра інфармацыі Раману Пратусевічу быць пасярэднікам паміж рэжымам Лукашэнкі і апазіцыяй. Размову глядзіце праз імгненне. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Для вас працавала Анастасія Русецкая. Зычу спадарству добрага вечара і да сустрэчы.